Добрый вечер, спадарства. У студии Александра Пуціла пачынаем аб'ектыў. 685 палітычных зняволеных. Сёння ў спіс беларускіх палітвязняў праваабаронцы дадалі яшчэ 14 чалавек. А што ў выданні яшчэ сёння? Знайсці вінаватых у забойстве Романа Бондаренкі генпрокуратура не змагла. Байпол змог. Фигуранты, непосредственно причинившие телесные повреждения Роману Бондаренко, от которых он скончался, установлены. Это бойцы СОБРа, безусловно. Ці не стане мігранцкі крызіс праблемаю самога Лукашэнкі? Калі Беларусь не будзе клапаціцца зараз беларускай дзяржавы пра тое, як нармальна адаптаваць гэтых мігрантаў, то это можа быць крыніцай сацыяльных праблемаў. Рэжым зліквідаваў бацькаўшчыну, але беларусы працягваюць гуртавацца. Вельмі важна выйсці на агульны кангрэс усіх беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны пражываюць, за мяжой ці ў Беларусі, і паказаць рэжыму, што менавіта беларусы, беларускі народ з'яўляецца адзінай крыніцай улады ў краіне. Новыя падрабязнасці падзеяў вакол смерці грамадскага актывіста з Менску Романа Бондаренкі. Ініцыятыва «Байпол» апублікавала чарговае расследаванне, у якім называе імёны тых, хто, як цвердзяць аўтары расследавання, забіў маладзёна ў лістападзе летась за ягоную палітычную і грамадзянскую пазіцыю. Тэму працягне Валера Руселік. Сегодня мы вернемся к одному из убийств, совершенных карателями диктатора, которое потрясло всю страну своим цинизмом и подлостью. Это убийство Романа Бондаренко 11 ноября 2020 года. Роман Бондаренко, генпракуратура хавае выканаўцаў забойства. Менавіта пад гэткаю назваю сёння пабачыла свет чарговае расследаванне ініцыятывы «Байпол». Сілавікі, якія летась перайшлі на бок народу, цвердзяць, што рэзанансная смерць Менчука Романа Бондаренкі, выкрадзенага летась 11 лістапада ва ўласным двары і памерлага ў выніку жорсткага збіцця, цалкам раскрытая. Фигуранты, непосредственно причинившие телесные повреждения Роману Бондаренко, от которых он скончался, установлены. Это бойцы СОБРа, безусловно. Фактически осталось только допросить и признать их в качестве подозреваемых, допросить, установить, кто непосредственно действовал, что происходило в этом служебном бусе, оформить протокол допроса, очных ставок. И, в принципе, делу конец. Можно передавать прокурору для направления в суд. Если Байпол, который находится вообще не в стране, эту информацию смогли собрать, то может она и недостоверная, не на 100% достоверная. Возможно, где-то каких-то не хватает пазлов, и по-другому бы сложилась картина. Но я уверена, что правоохранительные органы имеют эту информацию и гораздо больше информации. Роўна тыдзень таму генпракуратура прыпыніла справу аб забойстве Романа Бондаренкі якраз з прычынай немагчымасці вызначыць асобу, якую можна прыцягнуць у якасці абвінавачанага. Байпол цвердзіць, што сваё расследаванне праводзіў, абапіраючыся на інфармацыю, да якой генпракуратура доступ мае. Адпаведна, следчыя, верныя Лукашэнку, хлусяць. А таму, акрамя непасрэдных забойцаў, якім паводле сённяшняга заканадаўства пагражае нават смяротнае пакаранне, да адказнасці могуць быць прыцягнутыя і тыя, хто пакрывае злачынцаў сёння. Надо будет смотреть материалы дела, как велось расследование, или тут бездействие должностного лица, либо тут фальсификация доказательств. Это уже будет видно по самим материалам дела, как они работали в кавычках, почему они так долго не могут установить лиц хотя бы в качестве подозреваемых, хотя все очевидно. Дарэчы, на свядомую хлусню, як нязменную пазіцыю афіцыйнага следства, звяртаюць увагу і сваякі забітага. Сястра Романа, Вольга, нагадвае, што менавіта ў тэлеграм-канале следчага камітэту упершыню з'явілася інфармацыя пра тое, што ў трагічны вечар Роман Бондаренко быў п'яны. Точно так же и вот на этой неделе, когда приостановили дело, они на телеграм-канале Генеральной прокуратуры объявили о том, что мама уже неделю как уведомлена о том, что дело собираются приостанавливать, а на самом деле это тоже неправда. Насамрэч, мама Романа Бондаренкі даведалася пра прыпыненне справы ўжо постфактум, пасля таго, як навіна з'явілася ў тэлеграм-каналах. І менавіта таму жанчына ў роспачы звярнулася па дапамогу да ўсіх неабыякавых і найперш магчымых сведкаў злачынства. Большая просьба откликнуться на мое обращение, потому что возможно, что именно вы
ваше свидетельство поможет в расследовании дела и в установлении виновных лиц в совершении похищения моего сына и в убийстве моего сына. Цяперашняе расследаванне Байпол цікавае яшчэ і тым, што акрамя забойцаў Романа Бандарэнкі называе і тых, хто насамрэч спланаваў і здзейсніў адключэнне вады і ацяплення ў пратэставым сталічным мікрараёне Новая Баравая, якраз у дні, калі Менская літаральна засыпала снегам. Гэткім чынам, цвердзяць аўтары расследавання, лукашэнкаўцы хацелі адпомсціць грамадзянам за іх актыўную пазіцыю. Валер Руселіка, Белсат. Літва і Польшча дамовіліся разам дамагацца ад еўразвязу грашовай дапамогі для будовы плоту на мяжы з Беларусю, якая адначасова з'яўляецца і мяжой еўрапейскага блоку. Прадстаўнікі двух краінаў у Вільні дамовіліся і пра агульную пазіцыю ў пытаннях правоў чалавека і нелегальнай міграцыі ў розных структурах еўразвязу. А пра тое, што адбываецца на межах з Беларусю зараз, Ірына Дарафійчук. Яшчэ адна смерць на мяжы. Пра яе ў сваім твітэр-канале паведаміла памежная служба Польшчы. Мінулай ноччу на адлегласці 500 метраў ад мяжы была затрыманая група мігрантаў з Іраку. Адзін з мужчынаў, нягледзячы на рэанімацыю патрулём і брыгадай хуткай дапамогі, памёр, верагодна, ад сардэчнага прыступу. Яшчэ адзін з пазітыўным вынікам на COVID-19 застаецца ў бальніцы. Гэта ўжо прынамсі 4-й смяротны выпадак на мяжы. Беларускія ўлады такія выпадкі выкарыстоўваюць для прапаганды. Гэтак выданне «Мінская праўда» днямі вынесла тэму міграцыі ў Польшчу на першую паласу, называючы польскі бок карнікамі. А следчы камітэт распачаў ужо 2 крымінальныя справы за нібыта свядомае пакіданне ў небяспецы. Паводле фактаў выяўлення на мяжы мігрантаў у цяжкім стане. Але як гэтыя людзі апынуліся ля мяжы, беларускія службы чамусьці не цікавяцца. Толькі цягам верасня памежнікі краінаў аб'яднанай Еўропы спынілі больш як 5000 спробаў мігрантаў з краінаў Афрыкі і Блізкага ўсходу нелегальна трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Паводле памежнай службы Польшчы, учора зафіксавалі 271 такую спробу. Затрымалі 3 мігрантаў і 5 асобаў, якія дапамагалі ў незаконным мінанні мяжы. У Літву цягам апошніх сотняў беспаспяхова спрабавалі нелегальна трапіць 50 асобаў, у Латвію 15. Працягласць мяжы меншая, чым мяжа з Польшай, і больш магчымасцяў проста на авіабёнку Польші туды перамяшчаюцца асноўныя потокі мігрантаў. Ну і у гэтай логіцы, так бы мовіць, гібриднага ціску, які выкарыстоўвае беларуская ўлада, ім важна ціснуць на ўсіх еўрапейскіх суседзяў. Надзвычайны стан, што дзее на памежных тэрыторыях Польшчы з пачатку верасня, найхутчэй працягнуць яшчэ на 2 месяцы. Наступным тыднем гэтую пастанову маюць зацвердзіць польскі сейм і прэзідэнт краіны. Але праблема нелегальнай міграцыі праз Беларусь датычыць не толькі памежных краінаў і нават не толькі ўсяго еўразвязу, падкрэслівае Андрэй Ягораў. Паспяховыя дзеянні нашых суседзяў у затрыманні нелегальнай міграцыі могуць абярнуцца сацыяльнай нестабільнасцю ў Беларусі. Калі Беларусь не будзе клапаціцца зараз беларускай дзяржавы пра тое, як нармальна адаптаваць гэтых мігрантаў, то гэта можа быць крыніцай сацыяльных праблемаў. Бо калі проста людзям няма дзе зарабляць грошы, дзе жыць і так далей, проста папаўняе пакет сацыяльных праблемаў. Калі ж палітыка сцягвання ў Беларусь ахвотных трапіць у еўразвяз будзе працягвацца і іхная колькасць стане крытычнай, то можа дайсці і да напружаных стасункаў паміж мясцовым насельніцтвам ды мігрантамі, адзначае Андрэй Ягораў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Смяротнасць пацыентаў у стацыянарах сёлета значна, амаль на 40% перавысіла леташнія лічбы. Паводле статыстычнага зборніка дадзеных за 2020 год, які з'явіўся на сайце РНПЦ медычных тэхналогіяў, колькасць смерцяў вырасла ад кішычных інфекцыяў, сепсісу, новаўтварэнняў, хваробаў сэрца, пнеўманіі. Дадзеных па летальных выпадках ад каронавірусу няма. У медычных тэлеграм-каналах мяркуюць, гэтыя выпадкі якраз і маглі размеркаваць па іншых захворваннях. Марыля Дакуцька. У 2020 годзе колькасць летальных выпадкаў у стацыянарах вырасла на 39% у параўнанні з 2019 годам. 56 832 чалавекі і 40 845 чалавек адпаведна. Гэта вынікае з дадзеных, апублікаваных у афіцыйным статыстычным зборніку аховы здароўя. Пераважны рост захворвальнасці прыйшоўся на інфекцыйныя захворванні, хваробы органаў дыхання. Лагічна, кудысьці трэба было ўпісаць ковід. Мяркуюць у тэлеграм-канале медычнай ініцыятывы «Белыя халаты».
даты. У зборніку адсутнічаюць дадзеныя наконт смяротнасці ад COVID-19, бо ў Беларусь вірус прыйшоў леташнюю вясною. Колькасць летальных выпадкаў вырасла ад пнеўманіі, сасудзістых захворванняў галаўнога мозгу ды ішэмічнай хваробы сэрца. Толькі развагі на тэму ковіднай летальнасці ў Беларусі, але ўсё ж наводзіць на пэўныя думкі адносна таго, што або якасць дапамогі сардэчнікам за год пагоршылася, або хтосьці вельмі моцна хлусіць. Сёння ж у Беларусі новы рэкорд захворванняў на COVID-19. Амаль 2000 чалавек і 12 памерлых. Неспрыяльнай застаецца сітуацыя і ў медычных установах, пра што сведчаць чэргі з хуткіх дапамогаў пад лякарнямі. Па некалькі гадзінаў людзі не могуць патрапіць на прыём да лекара, пра што Белсату распавядаюць чытачы. У Новагрудку большасць аддзяленняў лякарні пераведзена пад каронавірус. Месцаў у рэанімацыі не стае нават немаўлятам, так кажуць медыкі. Удваіх з мужам на таксі паехалі ў паліклініку, каб зрабіць здымак, бо ўжо тыдзень трымалася тэмпература. 2 гадзіны пад дажджом стаялі ў чарзе. Запаленне лёгкіх пацвердзілася. Затым 40 хвілін у чарзе да доктара. У паліклініцы «Аўрал» па 4 гадзіны мінімум трэба сядзець. Усе, каму пацвердзілі, хто на тэст, усе сядзяць. Асабіста мне бальнічны закрылі праз 7 дзён ізаляцыі, хоць і станоўчы тэст. Міністэрства здароўя сцвярджае, што на сёння перпрафіляваная дастатковая колькасць лякарняў для медычнай дапамогі каранавірусным пацыентам. Марыля Дакуцька, Белсат. У Берасці судзяць 8-ю групу абвінавачаных у гэтак званай карагоднай справе. Цяпер на лаве падсудных 6 чалавек. Гэта Олег Кулеш, Мікіта Дзмітрыў, Ганна Кашырскіх, Сергей Кунцевіч, Дзмітрый Макарэвіч і Таццяна Пякарская. Раней за ўдзел у карагодзе у Берасці рэжым пакараў 81 чалавека. Агулам следчы камітэт выявіў 115 датычных да ўдзелу ў акцыі, 108 асобам выставілі абвінавачанне. Людзей судзяць групамі, даючы тэрміны ад хатняй хіміі да 3,5 гадоў звычайнай хіміі. Летась 13 верасня ў Берасці адбывалася чарговая акцыя пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту. Людзі маршам ішлі па вуліцы, а на скражаванні бульвару Касманаўтаў і праспекту Машэрава ўтварылі свой асаблівы карагод. Каб разагнаць мірную акцыю, сілавікі ўпершыню ў гісторыі ўжылі супраць грамадзянаў ваданёт. Рэжым ліквідаваў згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына, якое дзейнічала 30 год. Сімвалічна ў гэты дзень у Вільні распачалося спатканне беларусаў з 27 краінаў свету. Гэта каля 60 дэлегатаў, дэлегаваных ад 40 арганізацыяў. На жаль, не дома, але сабралася дзеля таго, каб наблізіць падзенне рэжыму Лукашэнкі, вызваленне палітвязняў і сваё уласнае вяртанне дадому. Пра гуртаванне дыяспары і ейную сілу Юлія Цяльпук. Нас аб'ядноўвае сапраўды бацькаўшчына. Са святам вас! Гэтак у лістападзе 2010 года чыноўнік Павел Латушка віншаваў згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына з 20годдзям. Праз 11 гадоў ужо з апазіцыйнай трыбуны канстатаваў. Нездарма менавіта сёння было прынята рашэнне аб ліквідацыі СБС бацькаўшчына. Кіраўнік НАУ лічыць, што суд над бацькаўшчынаю адмыслова перанеслі на 24 верасня, калі ў Вільні распачалася канферэнцыя беларусаў свету з удзелам нашых з 27 краінаў. Я думаю, што вельмі важна выйсці на агульны кангрэс усіх беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны пражываюць, за мяжой ці ў Беларусі, і паказаць рэжыму, што менавіта беларусы, беларускі народ з'яўляецца адзінай крыніцай улады ў краіне. Адкрывала падзею Святлана Ціхановская, падзякаю старой дыяспары і асобна беларусам, якія пакінулі радзіму ў апошні год. Белорусы за рубежом провели экзит-пол во время выборов, провели сотни акций солидарности. Вы удерживаете интерес СМИ к белорусскому вопросу и финансово помогаете белорусам внутри страны и также инициативам. Вы общаетесь с политиками. Буквально в каждой стране руководитель знает, что есть белорусская диаспора и сотрудничает с вами. Галоўнае пытанне на 2 дні, як узмацніць і зрабіць рэгулярную дапамогу беларусам і ініцыятывам унутры краіны, як узмацніць ціск на рэжым і, ўрэшце, як скаардынаваць працу дыяспары ўсяго свету. От этого зависит жизнь этого народа. Для тых, хто эміграваў сам ці вымушана знаходзіцца не ў Беларусі, але хацеў бы працаваць і з палітычным офісам і паміж сопку зялёнае святло.
Моя ідэя прадставіць нашай арганізацыі, але таксама паказаць працу, якая вялася яшчэ за часоў 2020-го і дадаць трошкі гістарычна экскурсу і ракурсу да ўсёй сітуацыі. Гэта культурніцкія і спартовыя імпрэзы, мітынгі, пікеты, якія аб'ядноўвалі беларусаў за акіянам не адзін год. Падчас візіту Святланы Ціханаўскай у ЗША мы бачылі, наколькі вялікая і крэатыўная тамтэйшая дыаспара. Ірына Маклейн прадстаўляе народную амбасаду ў Шатландыі і Вялікай Брытаніі, прасоўвае ініцыятыву дапамогі дзецям з палітычнымі тэрмінамі. Напрыклад, у нядзелю адбудзецца міжнародны футбольны матч у падтрымку Александра Ивулина. Это уникальная возможность познакомиться с соотечественниками и понять, в общем-то, чем дышат люди в разных странах, и если, в общем-то, мы все стремимся к одному и тому же. Прысутныя ў зале і онлайн-госці пазнаёміліся з прэзентацыяй варыянтаў стратэгіі супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі. Правялі таксама сумленнае галасаванне за 3 прыярытэты з шэрагу прапанаваных. Перамаглі дэлегітымізацыя рэжыму і выключэнне з міжнародных структураў, як Інтэрпол і Чырвоны крыж, выпрацоўка бачання новай Беларусі і візуалізацыя рэформаў, міжнародныя судовыя працэсы, збор доказаў злачынстваў рэжыму. Паколькі прыхільнікаў перамен сілою выціскаюць з краіны, нам трэба перасабраць сілы, арганізавацца як след і працаваць больш эфектыўна, каб дапамагчы тым, хто працягвае барацьбу ўнутры Беларусі. Мы абмяркуем таксама формы эканамічнага ціску, палітычнай адвакацыі, дапамогі беларусам, якія рэпрэсаваныя, медыям, праваабаронцам. Спадзеў на тое, што наступная сустрэча дэмакратычнай супольнасці адбудзецца ў Менску пасля падзення сілавой дыктатуры. Юлія Цяльпук, Белсат. Верховный суд адхіліў скаргу Саюзу беларускіх пісьменнікаў на папярэджанне Міністэрства юстыцыі. Папярэджанне матываванае тым, што Саюз своечасова не падаў запатрабаваную справаздачу. Суд не звярнуў увагі на тое, што ліст з патрабаваннем прыйшоў у дзень здачы дакументаў, а на заўтра памяшканне арганізацыі апячатаў следчы камітэт. Дату ліквідацыі Саюзу абвесцяць пазней. Ёсць спіс, усе пра яго ведаюць, усіх грамадскіх арганізацый, якія ідуць под нож. И тут мы ничего не можем зрабіць. Вырок по ликвидации гэтым судом не названы, бо суд быў па скарзе з пісьменнікам у бок Міністэрства юстыцыі, але па тым, як ён праводзіўся, як устала прокурорка загадзя надрукаванай паперы. Найстарэйшая грамадская арганізацыя краіны Саюз беларускіх пісьменнікаў, спадкаемца Саюзу пісьменнікаў БССР, была створаная ў 1932 годзе. Сябрамі СБП у розныя часы былі класікі беларускай літаратуры Янка Купала, Якуб Колас, Владзімир Караткевіч, Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін ды іншыя. У 1997 годзе на закат Лукашэнкі ў Саюзу адабралі дом літаратара ў цэнтры Мінску, а ў 2005 праз раскол у аб'яднанні улады стварылі лаяльны для сябе Саюз СПБ. Союз письменников Беларуси. Ситуация пагаршаецца. Аб гэтым падчас дыялогу аб ситуации у Беларуси ў межах 48-й сессии Рады по правах человека ААН заявила Верховный комиссар ААН у справе правоў человека Мишель Бэчелет. Яна выказала занепакоенасць з нагоды ўсё больш жорсткіх абмежаванняў асноўных свабодаў, аперацый спецслужбаў супраць грамадскіх арганізацый і незалежных СМИ, арыштаў і крымінальнага пераследу праваабаронцаў і журналістаў. У дыялогу удзельнічалі прадстаўнікі 46 краінаў і міжнародных арганізацыяў. Яны ўздымалі пытанні рэпрэсіяў, катаванняў і адвольных затрыманняў, а таксама вялікіх крымінальных тэрмінаў у палітычна матываваных справах. Удзельнікі ўзгадалі прымусовую пасадку самалёта Ryanair і міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з еўразвязам. А ці варта чакаць развалу Расіі і ці пойдуць расейцы з віламі на Крэмль? Пра гэта ўжо неўзабаве ў праграме Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі. А ў аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале і на інтэрнэт-старонцы. З вамі быў Александр Пуціла. Да наступнай сустрэчы.